Чытанне святого Євангелля паводле Лукі. У той час набліжаліся да Езуса усе мытнікі і грэшнікі, каб паслухаць яго. А фарысеі і кніжнікі наракалі, кажучы, ён прымае грэшнікаў і есць з імі. Але Езус расказаў фарысеям і кніжнікам наступную прыпавесць, кажучы: у аднаго чалавека было два сыны. Малодшы з іх сказаў бацьку: «Ойча, дай належную мне частку маёмасці». І той падзяліў паміж імі маёмасць. Праз некалькі дзён малодшы сын забраў усё і ад'ехаў у далёкі край. І там растраціў сваю маёмасць, жывучы распусна. А калі ён аддаў усё, настаў вялікі голад у тым краі, і ён апынуўся ў нястачы. Тады пайшоў і наняўся да аднаго жыхара гэтага краю, а той паслаў яго на свае палі пасвіць свіней. Ён жадаў напоўніць жывот свой стручкамі, што елі свінні, але ніхто не даваў іх яму. Апамятаўшыся, ён сказаў: «Колькі наймітаў бацькі майго удосталь маюць хлеба, а я гіну тут з голаду. Устану і пайду да бацькі майго. І скажу яму: Ойча, я зграшыў супраць неба і перад табою. Я ўжо не варты называцца тваім сынам. Прымі мяне як аднаго з намітаў тваіх». І ён устаў і пайшоў да свайго бацькі. А калі быў яшчэ далёка, убачыў яго бацька ягоны і зжаліўся. І пабегшы, кінуўся яму на шыю і пацалаваў яго. А сын сказаў яму: «Ойча, зграшыў я супраць неба і перад табою. Я ўжо не варты называцца тваім сынам». Бацька ж сказаў слугам сваім: «Прынясіце хутчэй найлепшую вопратку і апраніце яго. І дайце пярсцёнак на руку яго і сандалі на ногі. Прывядзіце адкормленае цяля і зарэжце. Будзем есці і весяліцца. Бо гэты сын мой быў памерлы і ажыў, прапаў і знайшоўся». І пачалі весяліцца. А старэйшы сын ягоны быў на полі, і калі вяртаючыся падышоў дадому, пачуў музыку і танцы. Паклікаўшы аднаго са слугаў, спытаўся: «Што гэта такое?» Той адказаў яму: «Брат твой вярнуўся, і бацька твой зарэзаў адкормленае цяля, бо атрымаў яго назад здаровым». Ён разгневаўся і не хацеў уваходзіць. Тады выйшаў бацька ягоны і пачаў прасіць яго, але ён адказаў бацьку: «Вось я столькі гадоў служу табе і ніколі не парушыў загаду твайго, але ты ніколі не даў мне нават казляня, каб я павесяліўся з маімі сябрамі. А калі вярнуўся гэты сын твой, які змарнаваў тваю маёмасць з распусніцамі, ты зарэзаў для яго адкормленае цяля». Ён жа адказаў яму: «Дзіця, ты заўсёды са мною, і ўсё маё тваё. А цешыцца і весяліцца трэба было таму, што гэты брат твой быў мёртвы і ажыў, прапаў і знайшоўся». Гэта слова Пана. Паважаныя браты і сёстры, сёння у першым чытанні з кнігі Езуса Навіна мы пачулі, як габрэйскі народ, які выйшаў з Егіпта, з няволі егіпецкай, увайшоў у зямлю абяцаную. Яшчэ гэтая зямля не была яго ўласнасцю, але ўжо ўвайшоў. І упершыню пачаў ужо другі дзень, як пачаў есць плён з гэтай ужо зямлі абяцанай, перастаў есць вось гэту манну, якой карміўся гэты народ на працягу 40 год. І вось гэтая цікавая падзея, можам мы яе перанесці на наш такі духоўны вобраз нашага навяртання. Бо гэта гістарычная падзея, тое, што адбывалася. Калі мы сёння затрымаемся вось над гэтай гісторыяй, то тая няволя, пра якую гаворыць Біблія, сёння мы можам параўнаць яе да няволі, там фізычная была няволя. Сёння мы можам няволю параўнаць да духоўнай, да граху нашага. Я думаю, кожны з нас нейкім чынам у большай ці меншай ступені акунуўся ў такую рэчаіснасць, дзе разумее, што гэта грэх, і разумее, што трэба выйсці, але знаходзіцца там. І Бог пасылае Маісея, каб вывеў гэты народ. Здавалася б, ну што народ? Ці трэба ісці кудысьці?
Ну, накормленыя, як потым самі габрэі казалі. Маюць дзе жыць ужо. Навошта куды выходзіць? Стварылі зону камфорта і ўжо жывуць. А Бог кажа да гэтага народа праз Маісея, кажа, не можна так. Я хочу, каб вы былі свабодным народам, каб вы свабодна выбіралі. Кажа, я разумею, што вы будзеце ўставаць у 6 раніцы. Але можна ўставаць у 6 раніцы, бо табе сказалі так уставаць, як рабу. А можна ўставаць у 6 раніцы, бо ты прыняў такое рашэнне. Іншы камфорт уставаць у 6 раніцы. Ці нават тую працу, якую выконвае чалавек. Ці тую ежу, якая есть. Яна можа смачная, але табе яе даюць як рабу. А нешта іншае, калі ты сам выбіраеш тую ежу, якую хочаш. І вось Бог кажа, не гожа, каб ты так жыў. Ты мой народ, я цябе выбраў. І сёння, калі мы гэта перанясём на такую духовную сферу нашага жыцця, сапраўды, ну вось мы сёння прыйшлі ў нашу святыню, і я думаю, кожны з нас мае ў нейкай ступені такі ці іншы грэх, які цяжарыць. Можа, дзесьці у душы скрабецца. Можа, увогуле дазваляе нам у дэпрэсіі пражываць, альбо увогуле не дазваляе нам штосьці крылы расправіць. І знешне мы аднолькавыя. Мы прыгожыя, мы задбаныя, супер прычоскі, асобна ў мяне. Мы паснедалі. Але ёсць нешта, што не дазваляе нам быць свабодным. І мы павінны выйсці вось з гэтай зоны камфорту, гэтага граху. І калі хто выходзіў, то ён разумее, што так як сёння вось гэтыя габрэі, 40 год трэба хадзіць у пустыні. Я думаю, той, хто ў свой час паспрабаваў выйсці з некага граху, то потым гэтае жыццё чалавека пачынае здавацца нейкім такім пустым. Ну, як так, вось гэта ўсё манну нябесную кожны дзень есць? Яна ўжо мне прыелася. Як грашыў, ну, то, кажа, некае жыццё было напоўненае нейкім, нечым запоўненае было. А, кажа, зараз яно нека пустое. Як? І паглядзіце, габрэйскі народ, які шоў у гэту зямлю абяцаную, яны што пачалі казаць да Пана Бога? Наракаць, кажа, як нам ужо надаела гэтая манна. Мы хочам мяса. Ну, даслоўна. Мы хочам ужо чагосьці нармальнага з'есці. Нават у Бібліі, калі пачытаеце гэтыя словы выйсця, выхаду з гэтага Егіпта, яны нават канкрэтна апісваюць, кажа, ну вось, мы зараз ядзім гэта ўжо манна нябесная, манна нябесная, манна нябесная, манна нябесная. А мы там мелі і булачкі, і пончыкі, і мяса, і чай пілі. І рэальна яны гэта пералічваюць, і часнок елі. І рэальна пералічваюць гэта ўсё. А зараз, кажа, манна і манна. Той, хто паспрабаваў выйсці з нейкай залежнасці ад граху нейкага, неважна, вялікага, невялікага, апынуўся ў такой пустыні. Тое ж самае. Жыццё перастае быць напоўнена нейкім зместам. Кажа, як грашыў, то неяк троху весялей было. Напрыклад, ругаўся матам, напрыклад. Кажа, так неяк так ладней словы складываліся ў сказ. А зараз, кажа, так хаатычна. І ніхто мяне не разумее. Але, паважаны брат і сястра, гэта ёсць пустыня, па якой мы выходзім, калі мы сёння перажываем вось гэты вялікі пост, і мы ўсё так змагаемся з нейкімі грахамі, ўсё то той грэх, то той грэх. Варта падумаць, а з якога мы хочам выйсці. І гэта працэс. Габрэі перажывалі 40 год. І вось уявіце сабе, яны ў адзін момант пачалі наракаць на Пана Бога. Ну што, дай нам якога прадукту. І ён спасылае ім птушак, якія прыляцелі на той лагер, дзе яны былі разбіўшы, і проста як селі, то селі такім густым каўром, як кажа Біблія, на 2 локці. Вот уявіце локаць, і потым яшчэ адзін. Што рабілі габрэі?
Хто што? Хто жарыў, хто варыў, хто парыў, хто сушыў, хто вяліў. Елі, як хацелі і колькі хацелі гэтага мяса. Папрасілі ў пана Бога, Бог кажа, калі ласка, я вам даю гэту ласку. І далей Біблія кажа, яшчэ кажа, у зубах мяса было, а ўжо перасталі да мяне звяртацца. Мы часта хочам хуценькага навяртання ў нашым штодзённым жыцці. Але Бог паказвае вось праз прыклад нават вось гэтага народу выбранага, што часта, калі ты не ачысцішся, да канца не зразумееш, то ты зноў вернешся ў той момант, дзе ты не будзеш пакланяцца Богу. Ты зноў нешта знойдзеш і адыдзеш ад Бога, адвернешся ад Яго. Прыклад. Маладыя людзі ходзяць у касцёл. Хтосьці ён або яна. Прыходзяць, моляцца, праслаўляюць Бога. Хадзілі на катэхезу. Выраслі, вывучыліся. І дзесьці ў сваіх малітвах прыватных просяць, Пане Божа, спашлі мудрасць Духа Святога, каб я правільна выбраў вось тога чалавека, з якім хачу пражыць усё сваё жыццё. І Бог спасылае. І чалавек выбірае гэтага чалавека і прысвячае яму столькі часу, што ўжо няма часу на Пана Бога. Гэта вось ёсць той момант, калі габрэі ішлі і елі гэту манну, а потым Бог кажа, добра, калі ўжо так хочаце, наракаеце, дам вам мяса. І з момантам, як пачалі есць мяса, адышлі ад Пана Бога. Забыліся, што ён ёсць. А колькі сем'яў, я думаю, і мы знаем тут асабіста, колькі сем'яў ёсць такіх, якія, Пане Божа, спашлі нам дзяцей, спашлі мне дзіцё. Нараджаецца дзіцё, і бацькоў няма ў касцёле. Пачалі спажываць не ў такім значэнні, што нешта дрэннае, толькі да канца не зразумелі, хто такі Бог і што рабіць з гэтым благаслаўленнем. Вось мы, як людзі, вось так паводзім сябе. І калі мы сёння кажам пра нейкі працэс навяртання нашага, перажываючы вялікі пост, то перадусім трэба падумаць, што адлучае мяне ад Пана Бога. І часта адлучае тое, што мы сапраўды вельмі, вельмі моцна хочам. Але гэта, ввогуле, не патрэбнае мне для жыцця, бо ім дастаткова было гэтай манны. Яны спакойна праз 40 гадоў маглі б дайсці да той зямлі, якую Бог ім паабяцаў, зямлю Канаан. І вось сёння мы чуем, што яны дайшлі. І ўжо другі дзень ім Бог не пасылае гэтай манны, і ўжо другі дзень спажываюць плады гэтай зямлі. Варта пра гэта падумаць у сённяшнюю вось гэту 4-ю нядзелю Вялікага посту. Не столькі, можа, пра нейкі канкрэтны грэх, хоць і пра яго трэба падумаць і перапрасіць Пана Бога. Але распачаць вось гэтую дарогу выхаду з няволі, гэтай абмежаванасці псіхічнай, псіхалагічнай, а часамі нават і фізічнай. І гэты працэс, ён будзе сустракацца з такой пустатой, з пустыняй, з манатоніяй. І мы будзем прасіць, Пане Божа, запоўні гэтае месца нечым, запоўні гэта, дай мне мяса, дай мне мяса. Толькі перад тым, як будзем прасіць, каб ён змяніў нам рацыён харчавання, варта падумаць, ці гэта мяне не аддаліць ад Бога. Ці гэта не будзе мяне аддаляць ад Бога. А калі мы ўжо нешта атрымаем, бо, можа, атрымоўваем, то ўжо трэба пра гэта думаць, параўноўваючы, Пане Божа, ці я часамі не захапляюся вось гэтым,
больш, чым табой. Сёння псальм мы спявалі: «Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан». Многа чаго мы ўжо пакаштавалі і паспрабавалі. А ці адчулі смак Божы ў нашым жыцці? Жадаю і сабе, і вам, каб мы гэты смак Божы адчулі і не наракалі, што наше жыццё нейкае такое з момантам навяртання пустым аказалася. Так трэба. Бо толькі тады мы зможам ужо ў той зямлі, якую Бог нам абяцаў, скаштаваць плёну гэтай зямлі. Няхай таксама у гэтым нам дапамогуць нашыя рэкалекцыі, якія мы распачынаем ужо ў гэтым тыдні, у пятніцу, суботу і нядзелю. Каб мы знайшлі час і яшчэ раз акунуліся ў Божае Слова. Яшчэ раз, можа, пераасэнсавалі тое, да чаго, можа, мы прывыклі, што здаецца, і не здаецца, аб'ектыўна з'яўляецца добром. Ці нашыя дзеці з'яўляюцца добром? З'яўляюцца. Але яны могуць быць прычынай таго, што мы будзем аддаляцца ад Бога. Ці муж або жонка з'яўляецца добром? Добром. Але яны могуць быць на першым месцы, а Бог на другім. Жадаю пераасэнсаваць гэта і больш глыбока сустрэцца з Божым Словам на рэкалекцыях пятніцу, суботу і нядзелю. Амен.